Ламентацыі Яреміі, раздзел 5. Прыпомні, Господі, што нас напаткала. Глянь і прыгледзься да нашай брыдоты. Спадчына наша прыпала чужынцам, чужаземцам дамы нашы. Сталіся мы сіротамі без бацькі, а маці нашы быццам удовы. Ваду сваю за грошы купляем, за сваё дрэва грошы плацім. Падганяюць нас з ярмом на шыі. Замучаным не даюць супачынку. Да Егіпта выцягвалі мы рукі, і да Асірыі, каб наесціся хлеба. Бацькі нашы награшылі, і няма іх, а мы нясём на сабе іх злачыннасць. Слугі пануюць над намі, і няма нікога, хто б адкупіў з рук іх. З небяспекаю для жыцця нашага здабываем хлеб сабе на віду меча ў пустыне. Наша скура, як печ, разгарэлася ад страшэннага голаду. На Сіёне паганілі жанчын, а дзяўчат па гарадах Юды. Князі павешаны рукамі іх, і да аблічча старых не мелі пашаны. Юнакі жорны насілі, хісталіся хлопчыкі пад бярвеннямі. Старэйшыны пакінулі браму, моладзь жа свае карагоды песенныя. Знікла з сэрцаў нашых радасць, у жалобу змяніліся нашы скокі. З галавы нашай спаў вянец, гора нам, бо мы нагрышылі. Таму сумным сталася сэрца наша, таму і зацямніліся вочы нашы, дзеля гары Сіён, бо яна апусцела. Лісы шнуруюць па ёй. Але ты, Господі, трываць будзеш вечна, твой пасад з пакалення ў пакаленне. Чаму навек хочаш пра нас забыцца? Чаму на доўгія дні ты нас пакідаеш? Навярні нас, Господі, да Цябе, і мы вернемся. Аднаві дні нашы, як ад пачатку. Ці ж назаўсёды нас адпіхаеш? Ці так ужо моцна на нас злуешся?